Парушэнне правілу эксплуатацыі печаў, цеплагенерыруючых агрэгатаў і прылад, як мяркуецца, стала прычынай некалькіх узгаранняў у жылым сектары. Калі выратавальнікі прыбылі на выклік на вуліцы Балтыйскай у Гомелі, высветлілася, што полымя ад прыватнага дома перакінулася на суседні будынак. Іх гаспадары знаходзіліся на вуліцы. У доме, які стаў эпіцэнтрам узгарання, пражываў непрацуючы гаспадар 1979 года нараджэння. У другім будынку сям'я з двума дзецьмі. Агонь знішчыў дах і маёмасць унутры дамоў. Яшчэ адзін жылы драўляны дом згарэў у вёсцы Ісаковічы Лоеўскага раёна. У выніку згарання будынак цалкам знішчаны, пацярпелых няма. Нарушэнне правіл эксплуатацыі печного и электрооборудования – это основные причины пожаров, возникающие в отопительный сезон, а также в демисезон. Поэтому нашим гражданам необходимо строго соблюдать рекомендации спасателей. В первую очередь, это не производить розжиг печей при помощи легко воспламеняющих жидкостей и горючих жидкостей, не оставлять без присмотра топящуюся печь. Конечно, что касается электрооборудования, необходимо использовать только заводские электронагревательные приборы и теплогенерирующие агрегаты, ни в коем случае не использовать их неисправными.